Шановнае спадарства, вітаем вас на даляглядзе падкасце пра беларускую фатаграфію. Цягам выпуску я, Евген Ацецкі і Кацярына Кузьмічова размаўляем з запрошаным госцем пра жыццё і фатаграфію. Нашы госці – гэта фатографы, куратары, галерысты. Усе, хто тым ці іншым бокам мае датычнасць да нашай справы. Приветствуем вас на нашем подкасте «Далягляд». И сегодня в гостях у нас Ольга Шукайло, фотографка, фоторедакторка, фотожурналистка. Оля, добрый день. Добрый день. Я, наверное, с самого начала попрошу тебя немножечко рассказать о своем фотографическом бэкграунде, что тебя связывало и как давно с фотографией. Меня зовут Ольга Шукайло, и уже 19 год я занимаюсь фотографией, и 15 за их професійна. У 2005 годзе я вырашыла паступаць у Мінскі дзяржаўны тэхналагічны каледж на фотографа і адвучылася там 4 гады, і у мяне ёсць дыплом, у якім напісана, што я фотограф 5 разрада і фотаретушёр 4 разрада. Пасля маё жыццё было звязана таксама з парталам знята. Магчыма, хтось з фотографаў, хто больш гадоў у гэтай сферы памятае і ведае гэты партал. Я працавала там дзесь 3 гады, і гэта было маё размеркаванне, і мне так пашанціла. І падчас працы на знята я займалася здымкай выстаў. У нас была фотастудыя, і я рабіла шмат усялякіх... была задзейнічана ў шматлікіх праектах, звязаных з фатаграфіяй. Пазней, напрыканцы 2012 года, мяне зацікавіла фотожурналістыка, і я пачала супрацоўнічаць з парталам Тутбай. Пазней у 2013 годзе са мной здарыўся лёсавызначальны курс па фотожурналістыцы, дзе я шмат чаму навучылася і зразумела, што так, фотожурналістыка — гэта тое, што мяне цікавіць, і гэта тое, чым бы я хацела займацца далей. І пазней, праз год пасля гэтага курсу мяне запрасілі ўжо ў штат Тутбая, але не фотографам на пачатку, а фотарэдактарам. І з таго часу можна сказаць, што я ўжо так стала і шмат часоў знаходжу ў журналістыцы. І можна сказаць, што гэта асноўная сфера маёй дзейнасці усю мою прафесійную кар'еру. І сейчас? То, што адбываецца цяпер, гэта складаны перыяд. Гэта такі пераходны перыяд, калі я часткова вярнулася да камерцыйных здымак. І таксама я яшчэ не зусім сышла з журналістыкі. То бок я працую як фотограф і здымаю нейкія мерапрыемствы тут у Варшаве, супрацоўнічаю з некаторымі замежнымі медыа, і мае здымкі публікуюцца ў медыа амаль па ўсім свеце, але не так часта. Ось. Але асноўную частку зараз займае гэта камерцыйная фатаграфія, здымка нейкіх бізнес-мерапрыемстваў, канферэнцый, бізнес-сняданкаў. І таксама добрая частка з гэтага ўсяго — гэта прыватныя фотасесіі, партрэты для людзей, каб паказаць, якія яны прыгожыя і класныя, ці гэта сямейныя нейкія тэмы. Оля, подскажи, пожалуйста, это твое было осознанное решение сменить направление фотографии немного, либо это как-то натурально так получилось? Может, чуть-чуть раскрой? Тут шмат чаго здарылася, бо я думала, што ўсё сваё жыццё я буду займацца толькі фотожурналістыкай, бо гэта мне цікава. Але здарыўся ковід, здарыўся 20-й год, потым эміграцыя ў 21-м, у 22-м вайна. Ну, і разам з тым ты разумееш, што вось ты ў іншай краіне, і ты нібы абнуляешься, таму што увесь твой папярэдні досвед у новых акалічнасцях ён быццам не так значны, тваё імя пустое месца. Гэта нікому нічога не кажа. Тое, што ты здымала нешта раней, камон, гэта нікаму не цікава. І ты нібы ніхто. І вось у гэтых пошуках, чым займацца далей у эміграцыі, у мяне была спроба працаваць як нармальныя людзі за камп'ютарам у стабільнай кампаніі, зарабляць стабільныя грошы і радавацца жыццю. Але мяне хапіла на 11 месяцаў у такім рэжыме, і пазней началась, як я гэта называю, фоталомка. І гэта стан са мною не ўпершыню. І я зразумела, што я не магу не здымаць. То бок не тое, можа, каб не здымаць. Я не магу быць па-за межамі фатаграфіі. І вось гэты досвед і магчымасці, якія дае фатаграфія, гэта, канешне, не можа параўнацца з тым, што ты сядзіш за кампом і працуеш. Нават калі ты робіш нешта значнае і ў перспектыве вельмі важнае і карыснае, няма вось гэтага
магчыма, хуткага выніку, які дае фатаграфія. Вось ты пашоў, нешта зрабіў, даслаў здымкі ў рэдакцыю, іх апублікавалі, клёва, класна, ты маладзец. А калі сітуацыя, якую ты асвятляў, яна змянілася, ты наогул малайчынка. Вось, а калі твае фотаздымкі людзі ставяць на аватарку, вау, ну гэта зусім перамога. І вось нейкім такім натуральным чынам я прыйшла да таго, што я вырашыла вярнуцца ў гэтую камерцыйную сферу, з якой я калісьці шмат гадоў таму пачынала. І магу сказаць, што я пакуль сябе не вельмі ўпэўнена ў гэтым адчуваю. Оля, распавядзі, калі ласка, як гэта адбывалася і якія выклікі былі ў цябе на гэтым шляху. Я нават не кажу пра камерцыйны, ну, вядома, табе патрэбна стаць на нагі, і гэта вельмі такая вялікая частка працы. А в першую чергу хочу запытацца пра сам падыход, таму што погляд рэпарцёра, погляд фотожурналіста зусім іншы, чым погляд партрэтнага фотографа, напрыклад. Як ты зменьвалася ў гэтым напрамку і атрымалася ці ў цябе? Ну, мы з маёй сяброўкай, якая вельмі круты фотограф, смяемся, што б я не здымала, атрымліваць рэпартаж для Тутбаю. І часам мне здаецца, што гэта актуальна таксама для маіх здымкаў партрэтных, бо часам бывае, што я ўяўляю сабе, што вось усё будзе клёва і класна, а я пачынаю адглядаць фотаздымкі, і я такая, ну, нешта не дажала. Я разумею так, што розніца ў адносінах да здымачнага працэсу, ён вельмі розны. Калі ты здымаеш рэпартаж, ты не можаш ні на што ўплываць, ты не можаш сказаць, ой, астаньце так, паверніцеся так, зрабіце што-небудзь яшчэ мне ў кадр. Часам, калі я для навін здымала нейкія інтэрв'ю, партрэты, там вось была гэтая магчымасць нешта папрасіць, астаньце так, а паверніцеся сюды, паглядзіце ў камеру. Вось, і я разумею, што мне не хапае вось гэтага навыка камунікацыі. То бок, раней мне здавалася, што я нармальна камунікую. А вось калі пачаліся такія здымкі, я разумею, што тут гэта тая сфера, дзе мне яшчэ трэба вучыцца, што тое, што адбываецца для мяне, яно недастаткова, але я атрымліваю вельмі пазітыўныя водгукі на сваю працу, і я бачу, што людзі падчас працэсу, яны быццам задаволеныя, супакоеныя. Але я разумею, што ёсць вось гэта вось унутраная у мяне такая, не ведаю, жаданне быць лепей, можа, не ідэальнай, но я шмат гляджу, як здымаюць іншыя фотографы. Я часам спрабую суаднесці, а дзе на гэтай шкале вось фотографы, якія здымаюць, а дзе тут я, да чаго я бліжэй. Бо ёсць нейкія напрамкі партрэтных фотаздымкаў, якія мне падабаюцца, і мне б хацелася больш у гэтым прасоўвацца, але... А, например, можешь кого-то привести? Пример какого-либо автора? Не. Тут без аўтараў, гэта хутчэй нейкія выпадковыя кадры. Ну, распавядзі пра эмоцыю ці пра візуал. Ты можаш распавесці, якога кшталту кадры табе падабаюцца? Што гэта за фатаграфіі? Можна без імёнаў. Мне вельмі падабаецца чорна-белыя партрэты. І ёсць некалькі аўтараў у тым ліку ў інстаграме, за якімі я сачу. Канешне, ёсць класікі, чымі працай можна натхняцца. І я разумею, што вось у гэтых чорна-белых фотаздымках вертыкальных, што гэта зусім іншы свет, бо колькі больш за 8 гадоў я здымала гарызантальнае каляровае фота. А тут я разумею, што мяне цікавіць нешта іншае, і вось з аднаго боку гэта такое нібы перафармаціраваць сабе, а з іншага боку гэта магчымасць паспрабаваць нешта новае, і гэта мне цікава. Я хочу дадаць, што шмат хто не з фотографаў не ўяўляе, наколькі гэта цяжка змяніць гарызантальную арыентацыю камеру на вертыкальную. Гэта цэлы сусвет проста пераварочваецца, і гэта вельмі складаная задача. Таму тут я цябе як рэпартажнага фотографа вельмі разумею. Ну і, дарэчы, мне таксама вельмі падабаецца зараз вертыкальны кадр, і я ў нейкім сэнсе імкнуся да вертыкальных кадраў. Калі мы кажам пра партрэт, то для яго гэта цалкам натуральна быць вертыкальным. Так гістарычна было, так робіцца. Я хацела дадаць, што для мяне вось гэты пераход з гарызантальнага кадра на вертыкальны, ён здарыўся пасля таго, як я з'ехала з Беларусі, і быццам у цябе нету патрэбы кожны дзень хадзіць з камерай і нешта здымаць. І я пачала здымаць на тэлефон, і калі раней я здымала на тэлефон, я здымала гарызантальныя кадры. А тут мне было так лень пераварочваць камеру,
І я такая, окей, буду здымаць вертыкалачкі. І вось праз здымку на мабільны тэлефон я навучылася здымаць вертыкальна, і цяпер, напрыклад, калі мне, ну, там, умоўна, я іду на рэпартаж, і мне трэба зрабіць там партрэт чалавека, які там, я ведаю, выступае дзесьці, і ў мяне часам рука паварочваецца да вертыкалкі, я такая, не, ну для агентства лепей горизонтальна, трэба горизонталочку лепіць. Ну вот тут я как раз-таки хотела отреагировать, что есть такая же проблема, наоборот, потом с вертикального перейти на горизонтальное. То, с чем я сейчас сталкиваюсь, потому что когда ты уже делаешь портреты достаточно часто, и где-то я даже могла бы сказать, что это достаточно такой распространенный формат вообще современной портретной фотографии европейской, вернуться тоже оказалось немножечко проблемой. Но мне очень откликается то, что ты говоришь, что стараешься не сравнивать себя с другими, и что для тебя важно что-то новое попробовать и сравнить себя самой с собой. Мне кажется, это тот как раз-таки путь, который позволяет нам оставаться и психически здоровым, да, и в то же время экспериментировать и достигать новых высот, да, когда ты ориентируешься как раз-таки, не тормозишь, не делаешь только то, что достиг и мастерски выполняешь, да, а когда ты стараешься делать что-то новое, но при этом смотришь относительно себя, а не ставя себе какие-то заоблачные цели, и потом просто-напросто в кризисе с этого всего как бы уходишь. Поэтому очень классно, что ты это затронула. Спасибо. Дзякуй, згодна з тваімі думкамі, што ў сучасным свеце гэта вельмі складана не спрабаваць новае. А вось гэтая пазіцыя, калі я памятаю, нават калі я яшчэ вучылася ў каледжы і пасля, я лічыла, што вось, ты навучыўся здымаць там, не ведаю, шлюбы ці нейкія камерцыйныя штукі, і ты ўсё жыццё будзеш гэта здымаць вось аднолькава. І тады я думала, што ну вось, так, ты майстар, вось гэта тваё імя пад гэтымі здымкамі. Але цяпер я разумею, што калі ты хочаш нейкага развіцця, калі ты не хочаш быць нейкі там фотографам з мінулага, ты павінен эксперыментаваць, развівацца, спрабаваць нешта новае. І нават я з маім досведам, я памятаю, як у 22-м годзе я купіла курс па інстаграму, і там быў блог па фотаздымках. Я такая, ха-ха-ха-ха, ну чаму яны мяне нават тут навучаць, давайце-ка. Але нават з таго курса па інстаграму, які там записывалі дзяўчаты каля 20 гадоў, я нават для сябе нешта новае вынесла. І вось я лічу, што калі ты фотограф у 24-м годзе, калі ласка, будь адкрыты да новага і не думай аб тым, што ты самы круты, таму што вакол цябе ёсць людзі, якія таксама могуць нечым цябе напоўніць і нешта даць і дапамагчы твайму развіццю. Цалкам пагажуся з табою, Воля, таму што гэта сапраўды так, але гэта не такі непросты шлях, таму што ёсць нашы звычкі, ёсць наш погляд, і вось, ну, такія перамены, ну, гэта выпрабаванне, скажем так. Я тут хацеў яшчэ пажартаваць, што калі вы не ведаеце, што выбраць гарызанталь ці вертыкаль, то можна здымаць, як я, на квадрат. І выбіраць не прыйдзецца. Раю, сярэдні фармат, броніка серыі SQ, вельмі класная камера. Ну, ёсць адна невялічкая праблема, гэта кошты на стужку. І вага камеры, ты не натаскаешся яе з сабой. Да, і вага таксама. У мяне ёсць 10 стужак зараз у лядоўні, і ў гэтым сэнсе я трошку шчаслівым сабе адчуваю, таму што даўно такога не было, каб у мяне быў такі запас. Вось зараз я купіў і такой, вау, 5 каляровых і 5 чорна-белых. То бок я нават выбіраць змагу. Ну, вельмі прыемная для мяне навіна. Супер. Яшчэ я хацеў сказаць, калі мы гаварылі пра гэту розніцу паміж камерцыйнай фатаграфіяй, там, напрыклад, партрэтнага фотографа і рэпарцёрскай, напрыклад, фотожурналіста, ёсць такія два вельмі вялікіх адрознення, акрамя таго, што мы камеру паварочваем з вертыкалі на гарызанталь. Гэта, па-першае, дазвол на кіраванне, то бок партрэтны фотограф часцей кіруе, а рэпарцёр ён назірае. То бок гэта зусім розныя функцыі. І проста зразумець, што ты зараз кіруеш тут усім, ну, ты тут кіруеш святлом, чалавекам, кіруеш адзеннем, выразам твару. Гэта выглядае вельмі складанай задачай для рэпарцёра. Ну, нават, ну, так, як яе вырашаць. А другой нюанс, які я хацеў абгаворыць, гэта нюанс выніка. То бок, калі ты робіш партрэтныя здымкі, часцей за ўсё табе трэба зрабіць прыгожа. Гэта галоўная мэта, то бок замоўніку гэта павінна падабацца.
А ў рэпарцёрскай фатаграфіі павінна падабацца фотарэдактару, то бок здымак павінен быць выразны. І вось такі пераход, мне падаецца, гэта такая складаная задача. Таму то, што ты зараз робіш, я трошачку табе спачуваю, я вельмі рады за цябе, звычайна. Але я ўсё ж такі яшчэ трошку спачуваю, таму што гэта вельмі цяжкі шлях. Вось што я думаю на гэты конт. Да эміграцыі, магчыма, я б з тобой пагадзілася і сказала, што так, Женя, ты 100% маеш рацыю, але ведаеш, нават не да эміграцыі, да 20-го году я б з тобой пагадзілася. Але потым у мяне наступіў нейкі такі перыяд, калі я зразумела, што я так стамілася ад болю і пакут, і што ты нешта здымаеш, нешта робіш, але ўсё роўна гэтая тэма, яна такая бесперспектыўная. Тое, што ты здымаеш, яно прыносіць нейкі боль людзям, тэма трыгерыт, і наогул вось гэты арэол болю, ён стаў мяне бесіць, і я думаю, ну колькі можна? І я разумею, што калі я буду больш паглыбляцца ва ўсё гэта, то ні да чаго добрага гэта не прывядзе. Бо я, напрыклад, не памятаю, як прайшлі мой сакавік і красавік 22-го году. Бо ўвесь гэты час я проста залпам глядзела ўсе навіны, якія толькі можна было глядзець, глядзела відосы, якія можна было глядзець, глядзела фотаздымкі, якія можна было знайсці. І я атрымала такі перадоз ад гэтага ўсяго. І вось калі цяпер я раблю партрэты, і я разумею, што, боже мой, гэта так прыемна, калі ты сваёй працай дорыш нейкія добрыя адчуванні, добрыя эмоцыі іншым людзям, і яны табе ўдзячны, і для іх гэта таксама нешта важнае, і гэта можа таксама, кантэкст можа быць зусім розны, бо, на жаль, не ўсё, што я здымаю, я публікую там па розных прычынах. Адна з іх гэта прычына бяспекі. І часам бывае такое, што прыходзяць людзі і кажуць, што вось усё клёва, класна, я езджу ў Беларусь, можна я не буду цябе падпісваць, і калі ласка, не публікуй мае фотаздымкі. Окей. І потым, калі я бачу, што жанчына гэта выкладае некалькі падборак з каруселью ў Інстаграм, атрымлівае там лайкі, і яна сабе падабаецца, я кайфую ад гэтага. Раней, напрыклад, я дасылала ўсе добрыя здымкі, якія я лічу добрымі сваім кліентам, але апошні час я вось была на майстар-класах польскіх фотографаў, і яны кажуць, што ў іх больш папулярна тэма, і я гэта бачу па свайму невялікаму, так бы мовіць, аналізу рынка, што тут аддаюць колькасць фота. І гэта там умоўна 10 фота з фотасесіі выбірае кліент. І я подумала, окей, я паспрабую. І я зразумела, што у гэтым ёсць рацыя, калі кліент сам выбірае здымкі, якія ён хоча пабачыць умоўна ў сябе ў стужцы Інстаграма. Бо першы селект раблю ўсё роўна я. І з фотасесіі я магу зрабіць селектам, не ведаю, умоўна добрых 100 кадраў, з якіх кліент выберэ 20. І я ведаю, што... Гэта роў, ці гэта ўжо першасная абробка ёсць у гэтых кадрах? Слухай, калі як? Не, дакладна гэта не рау, але у мяне часам бывала такое, што я скідвала сесію на комп, і я глядзела, што без базавай апрацоўкі яны выглядаюць лепей, чым з базавай апрацоўкай. Таму часам гэта залежыць. Я магу накінуць свой такі базавы прэсет, які я сама стварыла і карыстаюся. І умоўна, у гэта фатаграфіі кадры з там невялічкім кадраваннем, нейкім невялікай карэкцыяй па колеру, я скідваю, кліент выбірае, і ўжо потым гэта 10-20 фотаздымкаў я ўжо раблю рэтуш, умоўна там замажу прышчык ці замажу валасок, які цягнецца ад вока да вуснаў. І я разумею, што гэта вельмі спрашчае мне працу, таму што я не трачу свой час на здымкі, якія не будуць апублікаваны. І для мяне гэта важна. Я раней пра гэта ніколі не думала, але вось такі эфект, я літаральна нядаўна для сябе гэта зразумела, што мне важна, каб маё імя было і каб мае здымкі публікаваліся. Разумею. І вось гэта такая добрая нагода, калі ты робіш нешта, і гэты вынік ён бачны. Нават калі людзі цябе не падпісваюць, яны мяняюць аватарку, яны давольныя, атрымліваюць свае лайкі, атрымліваюць задавальненне, я атрымліваю задавальненне ад гэтага. То бок гэта... Я не ведаю, магчыма, гэта вось такі збег абставін, які прывёў да таго, што зараз мне таксама цікавіць і
ні ў якім разе не напружвае вось гэты нейкі іншы падыход да фатаграфіі. Зразумела, што калі я іду здымаць рэпартаж, то я сама сабе кіраўнік, я сама сабе рэдактар, і я сама ведаю, што я хачу паказаць, як я хачу паказаць і што я хачу даслаць у рэдакцыю. Вось нядаўна я здымала, мы з табой якраз, Жэня, бачыліся каля стадыёна Нарадовага, дзе быў канцэрт Тэйлар Свіфт, і мы здымалі там каля гэтага стадыёна. Я разумела, што я зрабіла некалькі здымкаў з прыцэлам, што вось, магчыма, яны пойдуць у свет, што, магчыма, вось яны будуць ілюстраваць гэтую навіну пра канцэрт. Але я была вельмі здзіўлена, калі ўсё ж такі ў медыа трапіў здымак, які, мне не вельмі падабаўся, ён таксама умоўна раскрываў тэму, але ён не быў у маіх фаварытах. Я такая, ладно, можа быць, але там добрыя нейкія медыа яго апублікавалі, там ёсць маё імя, і мне не сорамна за гэты здымак. Магчыма, ён не самы лепшы па маіх мерках, але можа быць. Но калі мы кажам пра адбор, гэта такая вельмі складаная частка працы любога фотографа, таму што гэта і для фотарэпарцёра, а фотарэпарцёрах гэта яшчэ трэба рабіць вельмі хутка, але і ў партрэтных фотографа таксама там, і гэта, дарэчы, і адна з прычын, чаму я здымаю на стужку, таму што у мяне там 24 кадра у выніку, і тут не вельмі складаны працэс адбору, тобто там, калі атрымаецца 18-20 кадраў у выніку, для мяне будзе нармальна. Але я хацеў сказаць, што на сваёй практыцы часта сустракаўся з такой сітуацыяй, што калі ты даеш больш кадраў, не ты выбіраеш, напрыклад, там даеш выбарку 50 замест, а патрэбна 20, там, напрыклад, кадраў, часцей за ўсё возьмуць не тыя, якія табе падабаюцца, і ты пачынаеш грызці локці, вось так гэта скончваецца. Таму я пачаў думаць так, што трэба самому адабраць гэтыя 20 кадраў, якія толькі табе падабаюцца, і тады не будзе прасторы для руху. Для меня, например, выбор однозначно завязан на том, чтобы не было стыдно за то, что выкладывают. Неважно, 20 фотографий или 100 фотографий, да, если мне съемка позволяет дать больше, я дам больше, но чтобы сделать этот выбор, я всегда смотрю на фотографию и говорю себе, если человек это выложит и подпишет его моим именем, будет мне стыдно или нет. Если стыдно чувствую, то как бы не хотел клиент получить эту фотографию, он ее не получит уже в априори. Я для себя установила такой критерий, и, честно говоря, работает. А уже количество зависит по большому счету от съемки, потому что если это действительно портретная студия, где действительно уделяем мы очень много внимания деталям и волосочкам, и зависит тоже от запроса, да, клиента, то здесь я соглашусь с польскими коллегами, которые ограничивают это количество фотографий. И я тут, Оля, тоже с тобой соглашусь, что я этому научилась тоже в Польше, потому что до этого тоже давала гораздо больше фотографий, да. Вот, и такая как-то переработка, она, честно говоря, ни к чему сейчас понимаю, что не приводит. Но если я вижу, что съемка больше другого стиля, лайфстайл, где немножко другой контекст, немного другой запрос у клиента, и мне не стыдно, то это могут быть и гораздо больше фотографии. Это не то, что вот такое как-то вот уже правило, что должно быть столько-то, либо нет. Могу дадаць такую цікавую гісторыю наконт выбару фотаздымкаў кліентам. Калі я толькі зноў пачынала здымаць у студыі, я рабіла фотасесію для жанчыны, і яна даслала ёй усе лепшыя здымкі, там, насамрэч было вельмі шмат, і я разумела, што вось гэты здымак, любы, які яна падпіша маім імём, я буду вельмі рада. І праз нейкі час яна мне піша такі вельмі добры водгук, што ёй так спадабалася, і клёвыя кадры, і было прыемна падчас сесіі, всё клёва, класна. Праходзіць нейкі час, яна нічога не публікуе, і тут 8 сакавіка у мяне notification прыходзіць, што мяне адзначылі ў нейкім пасце. Я адкрываю яго і гляджу, і не разумею, што я бачу. У выніку жанчына зрабіла скрыншот з відэа, якое я здымала падчас фотасесіі, выклала яго і падпісала маім імём. Гэта быў удар пад дых. Я такога не чакала, і я разумею, што там ужасная якасць, нейкая яшчэ накладзена апрацоўка, якой я ніколі ў жыцці не карыстаюся. Жесть. І ўсё гэта выглядае вельмі страшна. Яна там прыгожая так на гэтым стоп-кадры, але ёсць пахожыя кадры, якія я зрабіла на камеру. І я такая, what the fuck? Все так, Воля, все так і адбываецца ў жыцці. І ты ведаеш, да якой высновы я прыйшоў у гэтым напрамку? Гэта тое, што калі мы зрабілі здымкі, мы больш іх не кантралюем. Яны павінны жыць сваё жыццё.
І, дарэчы, чым больш іх выкарыстоўваюць і больш іх змяняюць, гэта такі ускосны прызнак таго, што фота цікава і яно жыве. Але трошку сораму можна і паесці, так, гэта праўда. Ну, я вось таксама кажу, што я некалькі дзён вось перажывала, думаю, боже мой, што рабіць, можа неяк напісаць, што можа там выправіць, можа папрасіць прыбраць подпіс, а потым думаю, не, ладно, ўсё. Я ведаю, што ў маім інстаграме гэтыя здымкі ёсць, яны прыгожыя, і ўсё ок, таму я адпусціла гэтую сітуацыю, і зараз гэта такая нешта такое смешнае і дзіўнае з жыцця фотографа байка. Ну так, дарэчы, патрэбна раз-пораз быць смешным. Ну што тут такога? Ну, гэта мы жывыя людзі, і гэта частка нас. Мне падаецца, калі мы навучымся гэта прымаць вось так з усмешкай, то будзе, ну, нам лягчэй жыць, і мы будзем насалоджвацца жыццём, і будзем не ўспрымаць гэта як падарунак з коскамі на 8 сакавіка. Дзякуй. А, ну, як проста такая смешная гісторыя. Ну, тут бывае такое. Оля, а я бы хотела спросить тоже о фотожурналистском мире в Польше. Ты сейчас изучаешь как раз-таки больше портретный и опыт коллег, да, польских. Хотелось бы узнать твое мнение, как вообще функционирует польский фотожурналистский мир, легко ли там тебе быть, или что интересного. Ну, поделись, пожалуйста, своей рефлексией. Шчыры адказ, я не ведаю, што адбываецца ў польскім рынку фотожурналістыкі. З таго, што я магу назіраць з 21 года, гэта тое, што фотографаў шмат, тут ёсць шмат медыа, не разумею, наколькі гэта прыбыльная і перспектыўная праца, бо з маіх назіранняў, калі я здымаю нейкія вялікія буйныя акцыі тут у Варшаве, часцей за ўсё я бачу такіх больш сталых мужчын з камерамі, але часам бываюць вельмі рэдка, я бачу жанчын, і вось, можа, нешта такое сярэдняе, гэта мужчыны сярэдняга ўзросту. Але, мне здаецца, самае мой першае сутыкненне з польскай фотожурналістыкай было ў 21 годзе. Я толькі з'ехала з Беларусі, і была прэс-канферэнцыя, на якой было вельмі шмат журналістаў. Там телекі, фотографы, яшчэ нейкія людзі. І ў нейкі момант я стаяла вось на месцы, каб усё было добра здымаць, і я гляджу вакол і разумею, што я адзіная жанчына-фотограф сярод вось гэтай кучы людзей. І я думаю, не можа такога быць, бо ў Беларусі звычайна нас, дзяўчат, было, ну, 10, я не ведаю, здаецца, 50-50. Такая прапорцыя была. А тут я адна. Гэта мяне тады шакавала, і я, калі пачала прыглядацца, зразумела, што жанчыны, якія вакол мяне, гэта тыя жанчыны, якія працуюць у кадры, то бок у тэлевізары. І для мяне гэта быў такі вау-эфект, і пазней, калі я ўжо здымала нейкія іншыя мерапрыемствы тут у Варшаве, мне таксама склалася адчуванне, што тут больш мужчыны працуюць, чым жанчыны, бо жанчын я вельмі рэдка бачу. Ну, гэта вельмі цікава, што ты кажаш, улічваючы, што на тваім сайце вельмі шмат фотагісторый пра жанчын, якія кідаюць выклік свету, якія чагосьці дамагаюцца, і тут атрымліваецца, што ты сама такая жанчына, якая адна сярод вось гэтага натоўпу людзей, мужчын. Якія пачуцці, Воля, ты ў той момант адчула? І як ты гэта патлумачыш, вось тое, што адбылася? Слухай, я насамрэч, я не памятаю, што я тады пачула. Я памятаю, што для мяне гэта было толькі вось здзіўленне. Больш я нічога такога не памятаю, што кшталту, а дзе ўсе? Што такое адчуванне, што чагосьці не хапае, бо, як я кажу, што ў Мінску у нас дзяўчат было вельмі шмат, а тут ты нібы адна, і на нейкіх іншых здымках часам было такое, я не ведаю, як гэта сказаць правільна, можа, пренебрежэнне ці нешта такое. Калі вось гэтыя вялікія дзядзечкі, яны на цябе глядзяць звасака, і, умоўна, яны могуць цябе не прапусціць, там, каб ты зрабіла, умоўна, 3 кадры і адышла. Гэта можа быць пра тое, што дзядзечка з вялікай камерай будзе цябе піхаць і адпіхваць, каб яму зняць лепшы кадр, а ты тут ніхто. Бо калі хто мяне ніколі не бачыў, мой рост 152 сантыметра. І вось на фоне гэтых больших і высокіх людзей, канешне, лёгка так падумаць, што я ніхто, і зваць мяне ніяк, і наогул, дзевачка, што ты тут паціряла.
Вось і з такімі сітуацыямі я, на жаль, сутыкалася некалькі разоў, калі цябе не ўспрымаюць як роўнага, як калегу, і гэта вельмі крыўдна. А ў Мінску было іначай, так? Слухай, у Мінску мы ўсе адзін аднаго ведалі. Умоўна можна было падзяліць, калі вельмі так зусім прыдрацца, можна было падзяліць фотажурналістаў на тых, хто працуе на агенцтва, і тых, хто працуе на беларускія меды. І вось умоўна тых, хто працуе на агенцтва, яны заўсёды такія больш абасобленыя, яны заўсёды там, можа, у іх больш канкурэнцыя, нешта яшчэ, а вось хто мы там працуе, не ведаю. На беларускія меды мы так больш лайтова нібы працавалі, але я паўтаруся, што для нашага медыа, у якім я працавала, заўсёды было важна хутчэй быць першымі. І таму часам так, ты разумееш, што вось ты тут хі-хі-ха-ха са сваёй калегай, ты там пасмяялася, перакінулася парай слоў, але табе трэба вельмі хутка даслаць фота ў рэдакцыю, і так, каб не проста ты даслала першыя фотаздымкі, але каб рэдакцыя зарэагавала хутка, і твае здымкі першыя пайшлі на сайт і наогул у інтэрнэт. І вось заўсёды была такая падтрымка ад калег, асабліва, вось 20-й год, гэта наогул такі пік салідарнасці журналісцкай, калі вельмі памятаю той момант, калі пасля адной з акцый была дрэннае надвор'е, і калегі мяне запрасілі ў сваю рэдакцыю, і потым адна з журналістак, яна дзяліла адзін бургер на некалькі частак, каб кожны, хто быў у гэтым пакоі, хаця б на адзін зубок з'еў вось што-небудзь. І таксама гэта пра тое, што вось гэтая падтрымка, яна была нават ад канкуруючых выданняў, і гэта было вельмі клёва. Тут я не магу сказаць, што тут такое ёсць, і такога няма, бо я не ў гэтым кантэксце, і я гэта вельмі добра разумею. Тогда, наверное, я могу немножечко добавить, потому что так косвенно, имею друзей и коллег, которые связаны с фотожурналистикой в Польше, да, и, к сожалению, должна подтвердить, что есть проблема представленности женщин в этом профессиональном сообществе. Вот в этом плане, кстати, я бы очень порекомендовала почитать книжку Моники Шевчук-Витек «Єдині неповідальних історій польских фотографок», где она как раз-таки рассказывает про тех единственных женщин, которые там 60, 70, 80-х года, но все-таки работали в фотожурналистике. И почему я не вспомнила, потому что, как помню, когда читала, там одна из героинь отличалась тем, что тоже имела рост около 150, и это как раз-таки работало ей на большой плюс, что она могла незаметно и между этих таких солидных дядечек пробираться, и в результате была очень известной и понятно, что не только из-за роста фотографка, вот, но да, к сожалению, над этим, над представленностью и возможностью, скажем, работы для женщин в области фотожурналистики много говорят здесь, но еще в практике есть над чем много работать. Вот, и я рада слышать, что все-таки мы можем поделиться такими позитивными примерами, что в Беларуси все-таки есть эта солидарность. А мне падаецца, у Беларусі была яшчэ і глеба, таму што ў нулявых адбыўся такі, можна сказаць, адукацыйны бум, які быў накірованы на фотажурналістыку. Прыязджалі вельмі моцныя майстры, вельмі вядомыя фотографы, і такое цэлае пакаленне далучылася да фотажурналістыкі, пачало працаваць з праектамі, і тут можна казаць нават, што пабудавалася штосьці падобнае нават да школы. І потым усе гэтыя фотографы працавалі ў 20-м годзе, і праектамі яны рабілі, і на іншыя медыа, і гэта, нават такая вельмі, мне падаецца, важная дэталь таго перыяду. Так, я з тобой вельмі пагаджуся, і для мяне вось такім хіба ключавым момантам, як я ў пачатку казала, што са мной здарыўся такі лёсавызначальны курс па фотажурналістыке, гэта вось адзін з тых праектаў, які быў пад куратарствам прасторы цэх, і там атрымалася, што гэта у выніку не толькі адукацыйная праграма была, не толькі цябе вучылі, як здымаць і што рабіць, а што не рабіць, а гэта была такім падмуркам для пабудовы кам'юніці фотографаў, фотажурналістаў, і нават не ўсе людзі, якія праходзілі гэтыя курсы, іх, здаецца, было ўсяго 3, не ўсе засталіся ў фотажурналістыкі, але ты разумееш, што гэта людзі, якія блізкі табе па каштоўнасцях, і ў нейкі момант ты можаш да іх звярнуцца, бо у вас ёсць нейкі такі агульны бэкграунд,
які дапамагае шукаць вось гэта быць на адной хвалі і разумець, што вось па нейкіх пытаннях ты можаш звярнуцца да кагосьці. Бо я таксама ведаю аднаго фатографа, які пасля гэтых курсаў па фотажурналістыке вырашыў, што не, фотажурналістыка дакладна не для мяне. І гэта таксама вельмі круты вынік, калі ты разумееш, што табе падаецца, што штось там вельмі клёва, класна, можа быць модна, ці яшчэ нейкія прычыны, але з цягам часу ты разумееш, што так, гэта тваё, ці гэта не тваё. А есть ли сейчас у тебя в Варшаве такое сообщество людей, друзей, профессионалов, с кем могла бы поговорить, пообщаться на эти темы? Яно значна меншае, чым у Мінску, таму што усе, з кім я камунікавала ў Мінску, усе зараз раз'ехаліся, хто дзе. Але часам мне падаецца, што Варшава гэта такі новы Мінск ці маленькі Мінск, бо ўсё больш і больш маіх калег пераязджаюць, калег сяброў пераязджаюць у Варшаву, і таму вось я разумею, што ўсё прасцей весці вось гэту камунікацыю, але, на жаль, не ўсе з іх, з маіх калег, сяброў зараз актыўна займаюцца фотажурналістыкай, бо, ну так, давайте скажем правду, мы тут ніхто. І ты нібы пачынаеш усё нанова, магчыма, у цябе ёсць нейкія там падпрацоўкі, часам ты здымаеш нешта для медыа, але мне здаецца, толькі на працу з медыа жыць тут, ну, амаль немагчыма, бо няма запыту на умоўна эмігранцкае СМІ. І ты як фотограф, фотажурналіст, круты прафесіянал, ты мусіш думаць, а што ты яшчэ можаш рабіць, каб зарабіць грошы, каб аплаціць кватэру, аплаціць свае медыцынскія страхоўкі, іншыя рахункі і ўсё. І яшчэ неяк жыць і, не ведаю, абнаўляць тэхніку. Мне падаецца, што вось тое, што ты зараз расказваеш, і агулам тая розніца, якая ёсць зараз і была, напрыклад, у 2020 годзе, гэта найвялікшая трагедыя беларускай фотажурналістыкі на дадзены момант, таму што ў 2020 годзе фотажурналісты былі амаль зоркамі, іх пазнавалі ў твар, іх цытавалі. Я памятаю, як я шоў аднойчы, дапамагаў аднаму беларускаму фотографу, нёс яго лесвіцу з плошчы Бангалор, і там была назва медыа, у якім ён працаваў. І мне апладавалі людзі. Яны казалі, якая класная справа, што вы гэта робіце, ведаеш? А потым гэтых фотографаў, як аб землю, ведаеш, так узялі і проста ляснулі і на самае дно. І я думаю, што вось гэты кантраст, гэта, канешне, такое выпрабаванне для фотажурналістаў, для кам'юніці. Але я трымаю пальцы скрыжаванымі, што у нас атрымаецца падняцца на ногі, трэба час, трэба 1, 5, можа болей гадоў, можа нават як ты зараз пайсці трошку ў бок, але стаць зноў фотографам. І мне падаецца, што менавіта такімі малымі крокамі мы павернемся. Я з табой згодная. Адзінае, што яшчэ я магу дадаць, гэта тое, што як фотарэдактар, як фотограф я шмат год білася за тое, што імя фотографа павінна гучаць. Яно павінна быць напісана, усе фотаздымкі павінны быць напісаны, і ўсе крыніцы, адкуль мы бярэм фотаздымкі, павінны быць таксама ўказаны ў медыа. Але у дзесьці вось з верасня ці кастрычніка 2020 года сітуацыя настолькі памянялася, што ўсе сталі ананімамі, і проста вось гэтыя імёны, яны зніклі з навін, і дагэтуль ўсё, нібы мы страцілі, бо людзей, якія зараз дзесьці публікуюцца, выкладаюць свае фотаздымкі, іх можна пералічыць па пальцах, магчыма, нават адной рукі, хто дзесьці паказвае, што так, я яшчэ у фотажурналістыкі, я яшчэ працую, бо нядаўна, можа, некалькі месяцаў таму да мяне звярнулася адна з калег з аднаго медыа і кажа, вось мы тут рыхтуем матэрыял пра журналістаў і фотографаў, фотажурналістаў, якія сышлі з прафесіі. Я кажу, ну, я не вельмі вам падыходжу, бо я не зусім яшчэ зайшла з прафесіі, але вось гэта быў перыяд, калі я амаль не паказвала тое, што я здымаю, ці гэта былі нейкія здымкі, якія, ну, ты разумееш, што, ну, нешта такое прахадное, навошта гэта дзесьці публікаваць. І вось таму складваецца такое адчуванне, што шмат людзей проста знікла, што гэтых імён ты нідзе не бачыш, не чуеш. Добра, калі нехта пераключыўся на нешта блізкае, напрыклад, хтосьці здымае афігенныя партрэты
у Беларусі знаходзячыся і будуе свой асабісты брэнд як такога партрэтнага фатографа, і вось гэта умоўна мінулае, яно неяк так не ўзгадваецца, па крайней мере, публічна. І часам мне вельмі шкада, што так, мы згубілі вельмі таленавітых аўтараў, бо некаторыя фатографы, хтосьці сышоў у айцішку, хтосьці пайшоў у журналістыку, хтосьці сышоў у відэа, і вось такіх гісторый, іх вельмі шмат, і насамрэч невядома, што будзе потым, хто там цяпер працуе ў Беларусі. Я ведаю, што сярод гэтых кагосьці там адзін мой практыкант ёсць, але гэта не вельмі радуе. Было б файна неяк падсумаваць гэты перыяд, разумееш, зрабіць нейкае выданне, паспрабаваць апісаць тое, што адбывалася, таму што мяне вельмі палохае, што такая праца, яна дзесьці знікне. Але там трошку ёсць, канешне, там напрыклад, у мяне зараз на паліцы стаіць каталог пра фота, падаецца там 14-го году, то штосьці такое ўжо зафіксавана. І гэта вельмі, зараз разумею, што гэта была вельмі патрэбная справа, таму што зараз мы можам бачыць. Але, так, каб гэта асэнсаваць у нейкім такім выданні, напрыклад, такое яшчэ не зроблена, і можа хтосьці, калісьці возьмецца за гэту справу. Воля, скажы, калі ласка, ты больш пазітыўна глядзіш у будучыню наконт нашай прафесіі, ці гэта ўжо такі песімістычны погляд? Як ты думаеш, што будзе з фотажурналістыкай цалкам і з беларускай фотажурналістыкай асобна? Слухай, пра беларускую фотажурналістыку наогул у мяне нешта толькі песімістычныя думкі, таму што, на жаль, у тых умовах, якія цяпер ёсць у Беларусі, мне здаецца, што вельмі мне адсюль з Варшавы, канешне ж, лепш бачна, што складаней працаваць з нейкімі сацыяльнымі тэмамі, але, магчыма, ёсць нейкія аўтары, якія з імі працуюць, але не публікуюць іх. І вось гэта мой такі вялікі спадзеў, што ўсё ж такі гэты час у Беларусі, што ён фіксуецца і што гэта будзе не проста фота-белта. Бо, на жаль, вось я была на практыцы ў Белце, калі яшчэ вучылася ў каледжы, і я добра разумею, як рэчаіснасць можа мяняцца на старонках і ў фотаздымках Белты. І тое, што адбываецца з фотажурналістыкай цяпер у Беларусі, мне нават часам дзіўна, ці можна гэта сапраўды назваць фотажурналістыкай. У такім сэнсе, у якім мы вучылись ад вельмі топавых фотографаў і рэдактароў. Наконт агульнай сферы фотажурналістыкі з кожным годам мне падаецца, што ў гэтай сферы ўсё менш і менш грошаў, і таму вось гэтая гісторыя пра крутых ваенных фотографаў, на якіх я вучылася, што вось гэта так клёва, ты едзеш у гарачую кропку, нешта здымаеш, фотограф, які падарожнічае па свету, цяпер гэта выглядае больш нерэальным, магчыма, бо бюджэты скарачаюцца і прасцей наняць фотографа на месца, чым дасылаць, умоўна, фотографа з Нью-Йорка, дасылаць куды-небудзь у Польшу. Ці, напрыклад, польскага фотографа навошта засылаць ва ўкраіну, калі можна там знайсці фотографа на месцы і заплаціць яму. І вось з аднаго боку я разумею, што фотаздымкі навінаў, яны будуць патрэбны заўсёды. Што наконт больш і доўгага фармата фотагісторый, тут я пакуль не магу нічога сказаць. А ці ты працуеш зараз над якой-небудзь фотагісторыяй для сябе, напрыклад? Не, я наогул фотограф, які амаль не працуе з доўгім фарматам, і гэта... я у нейкі час я проста прызналася сабе, што так, што хтосьці здымае, у кагосьці гэта добра атрымліваецца, я не такая, і гэта норм. Бо калі ты пачынаеш сабе параўноўваць з тымі, хто доўга, якасна працуе над адной тэмай, я, канешне, захапляюся такімі людзьмі, але разумею, што для мяне гэта складана. І мне прасцей рабіць штось такое хуткае, можа, вось таму, што такі вялікі досвед працы з навінамі. І я разумею таксама, што цяпер я некалькі разоў думала, што можа паздымаць нешта пра сваю эміграцыю, але я разумею, што нейкія моманты я ўпусціла, нешта я не здымала,
З іншага боку, я разумею, што ў мяне ў тэлефоне вельмі шмат фота, якія зроблены вось так вось па-хуткаму. І пры добрым селекце гэта можа быць таксама такі канцэпт пра эміграцыю з іншага боку. Не з боку там зрабіць прыгоженькую фотачку, а з кантэксту таго, што як жыццё ідзе насамрэч, і як ты можаш здымаць сябе ці абставіны, у якіх ты знаходзішся, калі ты не хочаш гэтага здымаць. Ты проста гэта фіксуеш для сваёй сям'і, што вось я засялілася, я прыляцела, я вылецела, я паела, я набыла сабе цёплую куртку і нейкія вось такія штукі, якія вельмі бытавыя і адрасаваныя да маёй сям'і. Але вось часам я думаю пра увесь гэты архіў і разумею, што гэта таксама можа быць, магчыма, ён мог бы стаць публічным. Воля, напэўна, адна з самых тваіх знакамітых фатаграфій, гэта фатаграфія шчэпкі, якую ты зрабіла ў 2020 годзе. Я памятаю, як яна з'явілася у мяне ў Фейсбуку, на вокладках аккаунтаў, у пастах іншых людзей, быў такі сапраўдны бум. Я прызнаюся, я сам паставіў сабе на вокладку, таму што, мне падалося, што гэта вельмі выразнае фота, якое адпавядае часу. Распавядзі, калі ласка, якія эмоцыі ты ў той момант адчула, і ці былі у цябе яшчэ іншыя фатаграфіі, якія былі таксама так знакамітыя, як гэта фатаграфія? Так, фота са шчэпкай сапраўды стала такім знакавым у маёй кар'еры і, магчыма, у гісторыі беларускай фотажурналістыкі, як не скромна. Вось, але для мяне гэта кадр, які я пабачыла. Гэта быў праспект, там на ім стаялі людзі, і было шмат хлапцоў, і тут я бачу, што амаль па цэнтру стаіць жанчына. Я такая, цікава. Я падбегла, зрабіла некалькі здымкаў, і на некаторых кадрах яны на мяне рэагавалі, там усміхаліся, нешта яшчэ рабілі, і я пра сябе думаю, супакойцеся, не рэагуйце, мяне тут няма. І у выніку я вось так нешта іх паздымала, і ў нейкі момант я зразумела так, ёсць, што вось тое, што я пабачыла, што вось гэта нечакана ў першым раду, стаяць жанчыны, і яны вось стаяць у гэтай шчэпкі, што гэта такі вельмі цікавы вобраз. Мне яшчэ пашанціла, што гэта быў мой улюбёны аб'ектыў, і што вось гэта былі такія як сумеркі, і вось гэта колер неба, ён такі вельмі прыгожы, і жанчыны, якія асвятляюцца ліхтарамі вулічнымі. Карацей, там проста ўсё склалася, і калі я ўжо апрацоўвала фотаздымкі, я адабрала гэты кадр, і я вельмі добра памятаю, як мы былі на такой канспіратыўнай кватэры, і я паказваю рэдактару, глядзі, клёвы здымак, вось я са здымкі прынесла. Я загрузіла фота ў адмінку і паехала дадому, і гэта былі дні, калі не было інтэрнэта, то бок я зрабіла гэты кадр увечары ў панядзелак, а вось атрымліваецца, што на наступную раніцу ён быў на галоўнай старонке партала, самы такі буйны кадр. І ўсё, і я не ведала наогул, што адбываецца, і тут у сераду, калі далі інтэрнэт, я прачнулася ад таго, што вось мне пачалі прыходзіць гэты notification, што нешта там адбываецца, нехта мне штосьці напісаў, адзначыў, Facebook ачуняў. І я бачыла, што было вельмі шмат упамінанняў мяне дзесьці там у інстаграме, але з-за таго, што час ужо прайшоў, я ўжо не бачыла, што гэта было. Як мне потом казалі, што гэты здымак быў паўсюль. І вельмі цікава, што часам ён дагэтуль дзесьці я сустракаю на вокладках там у Твітары ці ў Фейсбуку, калі там выпадкова дзесьці ты там трапляеш на нейкую старонку, можа, невядомага чалавека, то бачыць гэта вельмі прыемна. Ось, і з іншага боку я разумею, што, магчыма, гэты кадр, ён быў такі сімвалічны і нечаканы, таму што да гэтага звычайна здымалі, фатографы публікавалі, і медыа публікавала здымкі, што вось там хлопцы такія там прыгожыя, рашучыя, смелыя, стаяць, вось яны там гатовы нешта рабіць, а тут жанчына. І такой, нешта, нібы шаблон ламаецца, нешта адбываецца, ты не разумееш. Магчыма, з-за гэтага вось ён так заляцеў, і магчыма з таго, што ты глядзіш на гэтых жанчын, і ты не бачыш, вось, умоўна, такіх змагароў,
То бок гэтыя жанчыны яны выглядаюць так натуральна і так проста у сэнсе, што гэта можа быць твая суседка, там жанчына прадавачка з крамы, гэта можа быць твая мама ці твая сястра. І вось яны такія нейкія звычайныя, і тое, што ў іх розныя эмоцыі, то бок калі вось паглядзець на іх уважліва, то там і рашучасць, і страх, і смеласць, і нейкае такое вось я не разумею, што адбываецца. І вось яны такія розныя, і, магчыма, гэта такі стаў сімвалам. Такія фатаграфіі, мне падаецца, для фотажурналістаў гэта як нейкі медаль, гэта як прызнанне таго, што ты дасягнуў сваёй вышыні як спецыяліст, таму што твая фатаграфія пачынае жыць сваё жыццё, людзі пачынаюць яе так актыўна выкарыстоўваць, і часта пра такія фатаграфіі кажуць, што атрымалася іканічнае фота. І як ты думаеш, ці можна тваю фатаграфію назваць іканічнай? Магчыма, так, таму што гэта здымак, які узняў шмат людзей і выклікаў вельмі шмат эмоцый, і гэта было бачна. То бок не тое, што табе сказалі: «О, класны здымак», і ўсё. А гэта было зафіксавана, бо гэты здымак разляцеўся вельмі шмат, потым было шмат малюнкаў, нейкіх постэраў, калі перамалёўвалі вось гэтых жанчын там у розных выявах, і, карацей, ён пачаў жыць нейкім сваім жыццём. І сапраўды гэта было вельмі прыемна, але вось азіраючыся назад, ты разумееш, што а ці шмат гэты здымак чаго памяняў? У жыцці канкрэтна гэтых жанчын магчыма, у глобальным сэнсе. Гэта рэдкая сітуацыя, калі здымак зменьвае ход гісторыі, але вось я спытаўся, прызнаюся, у Artificial Intelligence, што такое іканічнае фота, і ён мне ангельскай мовай даў адказ, і ён вылучыў 5 пунктаў, якія павінны быць. Я табе зараз зачытаю, а мы з Кацей разам усе паспрабуем паглядзець, адпавядае ці не. Першае — гэта widespread recognition, пазнавальнасць. Пазнавальнасць ёсць. Так, мне падаецца, ёсць. Другое — cultural or historical significance, культурнае і гістарычнае значэнне. Магчыма, так. Мне таксама хутчэй так. Падаецца, што ёсць. Так. Для беларусаў так дакладна. Emotional impact, эмацыянальнае ўздзеянне. Дакладна. Так, жанчыны, тое пра то, што ты распавядала, жанчыны, якія сталі ў шчэпку, гэта вельмі такі моцны сімвал, і на такое эмацыйна звычайна рэагуеш. Timelessness, пазачаснасць. Вось тут пытанне. Ці трэба, напэўна, яшчэ, можа, 10, 20, 30 год, каб гэты здымак, адказаў на гэта пытанне. Вось гэта самае складанае, мне падаецца, для такіх фатаграфій. Я з тобой пагажуся, што наконт вось гэтага пункту, можа, яшчэ не зразумела, але ведаеш што? Я была ў Гданьскім цэнтры салідарнасці, гэта было летам 21 года, я толькі выехала з Беларусі, і я хадзіла, глядзела гэтую экспазіцыю, і там, канешне, у меня было шмат такіх параўнанняў, што вось гэты здымак пахож на фотаздымак з аднаго медыя ці з іншага медыя. І раптам я бачу на ўсю сцену фотаздымак, як у шчэпцы ідуць 5 мужчын, і адзін з тых мужчын — гэта Лех Валенса. І я такая: «О, шчэпка!» І, магчыма, праз некалькі гадоў у якім-небудзь музеі беларускай салідарнасці гэты здымак таксама будзе раздрукаваны на сцяне. Так, вельмі верагодна. І застаўся апошні 5 пункт. Гэта, як не складана дагадацца, сімвалізм. Тут ёсць сімвалізм, таму што шэраг жанчын, якія стаяць у шчэпкі, як ты сказала, яны у звычайным адзенні, яны розных узростаў, а па-за імі стаяць хлопцы. Тут вельмі такі моцны сімвалізм. Толькі, я думаю, яшчэ можна было б, напрыклад, калі разважаць, як яно могло быць, можна было ці трошку кантрастней іх паказаць, напрыклад, як паказаць там, напрыклад, гэта магло святло зрабіць, а ці, напрыклад, калі б іх не было, напэўна, ўсё ж такі добра, што яны ёсць па-за жанчынамі, таму што тут, ўсё ж такі такі сэнс.
мне падаецца, ўсе шансы, воля ў цябе ёсць гэтым здымкам упісаць Ну, сваё гадоў імя ў праз гісторыю. 30 паглядзім. Паглядзім. Ну, павернемся, будзем записываць 37-й сезон подкасту «Далягляд» и запросим Вернемся, тых людей, да, кто к был этому. первым. А подскажи, Оля, а в твоей личной карьере этот снимок на что-то повлиял, не знаю, со стороны зарубежных СМИ? И... Магчыма, ён паўсплываў так, што да мяне пачалі звяртацца па інтэрв'ю, як гэты здымак быў зроблены, і для мяне гэта быў новы досвед. Гэта было з аднаго боку вельмі прыемна, што вось я нешта такое зняла і выклікала цікавасць да тэмы, да таго, што адбываецца ў Беларусі. І з іншага боку, другая такая хваля была пасля таго, як з'явілася інфармацыя пра затрыманне адной з жанчын з гэтага здымка. І тады таксама пачалі мяне калегі-журналісты закідваць пытаннямі, а вось ці чуеш ты сваё пачуццё, ці ёсць пачуццё віны, ці адказны фотограф за тое, што ён робіць, а што адбываецца пазней з гэтымі людзьмі, і вось усе гэтыя тэмы. І вось у той момант, канешне, было складана, бо я не разумела, як рэагаваць. Калі вось па маім здымкам там кагосьці затрымліваюць, ну, гэта не адзіна выпадак, калі такое здарылася, але, магчыма, гэта самы гучны. І я таксама не разумела, як рэагаваць на гэта ўсё, але мы абмяркоўвалі гэта з псіхолагам, і яна сказала вельмі такую класную штуку, якую я пасля не раз пераказвала сваім калегам, якія былі ў цяжкім сітуацыях, што мы працавалі ў умовах і рабілі ўсё, што маглі рабіць, бо мы не ведалі, што наша нармальнасць, што яна потым ператварыцца ў нешта ненармальнае. То бок, калі людзей праз некалькі год затрымліваюць за фотаздымкі, гэта ненармальна, і ты загадзя не можаш быць да гэтага падрыхтаваны, бо ў цябе няма такога бэкграунда. Ты не думаеш, што такое наогул магчыма. У тваёй карціне света гэтага не існуе. І калі гэта здараецца, ну, зразумела, што ты такой, да ладно. І вось часам, калі ты зарубежным калегам расказваеш, што такое можа быць, яны вельмі цяжка ўспрымаюць гэтую інфармацыю. Ну так, шмат каму цяжка паразумець кантэкст, і таму тут, калі патрэбна ў адным-двух сказах перасказаць тое, што адбываецца, гэта амаль немагчыма. Таму што такія дробязі, такія дэталі, усё трэба тлумачыць. І я разумею, што гэта так адбылося, гэта вельмі складана. Ну і я пагаджуся з тваёй думкай, таму што раз-пораз мы бярэм на сябе адказнасць у тых сітуацыях, дзе мы не можам ні на што паўплываць ужо. Гэта ж не ты арыштоўваеш, не ты гэты злочин творыш, разумееш. Тое, што ты зрабіла сваю працу добра і ў той момант выклала гэты здымак, гэта было цалкам натуральна і правільна. Ну што ты зробіш зараз, калі ён ужо жыве сваім жыццём? І гэта добры досвед менавіта чалавечы, разумець, дзе межы тваей адказнасці, дзе ты ўжо не можаш на это паўплываць. І гэта, мне падаецца, вельмі добрая навука для нас, як людзей і як фотажурналістаў таксама. То бок, ты сутыкнулася з вельмі цяжкай сітуацыяй, але, я спадзяюся, прайшла яе годна. Так, прайшла, і зараз яна шмат прасцей рэагуе на падобныя закіды і абвінавачванні, наогул фотажурналістаў, якія працавалі ў 2020 годзе, бо тое, што мы рабілі тады, мы не парушалі ніякіх правіл. Мы былі абазначаныя як прэса, бо гэта быў час, калі ты кожны дзень павінен працаваць па правілах, якія ёсць, якія напісаны ў беларускіх законах. Бо ты разумееш, што калі ты нешта зробіш іншае, то могуць быць нейкія наступствы для цябе ці для тваёй рэдакцыі. І таму гэта было вельмі адказна, каб нічога не зрабіць таго, што нельга. На жаль, атрымалася так, як атрымалася. Оля, а если мы вернемся, скажем, 24-й же год и к твоей теперешней фотографической практике, а могла бы ты поделиться, кто сейчас является, кстати, в основном клиентами у тебя? Это все-таки белорусы или поляки? На жаль, я пакуль яшчэ не магу выйсці на польскі рынок. Ёсць некалькі прычын гэтага, і часцей за ўсё я працую з беларусамі. А калі гаворка ідзе, напрыклад, пра партрэты, то гэта ў асноўным жанчыны. І адзін з вельмі частых запытаў, з якімі да мяне прыходзяць, і гэта для мяне было вельмі нечакана,
што вось я зараз перажываю нейкі цяжкі перыяд у сваім жыцці, нешта вакол змяняецца, я змяняюся, я набрала там некалькі кілаграм, ці я наадварот вельмі схуднела, ці штосьці яшчэ, і вось я хачу зафіксаваць гэты момант. Гэта вось, магчыма, адна з такіх самых асноўных запытаў. Яшчэ той запыт, які для мяне быў вельмі нечаканы, гэта тое, што сем'і зараз падзелены мяжой, і часам, калі нехта з членаў сям'і прыязджае сюды ў Варшаву, людзі хочуць захаваць гэты момант. І першая моя такая здымка была для маей сяброўкі, я здымала яе з маці, і я думаю, класная ідэя. І потым я зразумела, што вось да мяне прыедзе моя сястра, і я таксама папрасіла сяброўку, каб яна мяне паздымала з сястрой. І вось гэтае кола, яно пайшло, і аднойчы у меня была такая класная здымка, што унучка, яна жыве дзесьці ў Італіі, яе мама і бабушка жывуць у Беларусі, і яны сустракаліся ў Варшаве, каб пабыць разам. І гэта быў такі прыемны і кранальны і адказны момант, калі ты становішся сведкам вось гэтага ўз'яднання сям'і, але часам бываюць вельмі крутыя гісторыі, з якімі людзі прыходзяць да мяне на здымку, і я такая, гэта быў бы такі класны рэпартаж, калі пра гэта можна было напісаць. І вось такія гісторыі, яны, канешне, выклікаюць эмоцыі, яны такія больш светлыя і радасныя часцей за ўсё. І вось таксама, напрыклад, я нядаўна здымала канферэнцыю, там такое мерапрыемства, там жанчыны са сферы IT былі, і гэта было так прыемна назіраць, як людзі, якія зусім нядаўна ведаюць адна адну, ці, напрыклад, яны толькі ў онлайне там падчас курсаў вучыліся і ведаюць адну, а тут яны разам у офлайне, яны абдымаюцца, яны там абменьваюцца нейкімі эмоцыямі, размаўляюць, і гэта так прыемна бачыць вось гэтую камунікацыю такую прыемную паміж людзьмі, і вось гэта мне таксама вельмі прыемна здымаць, што тут уже больше уключаецца мой такі рэпарцёр, калі можна падлавіць там нейкія эмоцыі і цікавыя моманты. Я спрабую шукаць вось гэты пазітыў цяпер ва ўсіх здымках, што я здымаю. Але, на жаль, канешне, калі гаворка ідзе пра нейкія рэпартажныя працы, то не заўсёды гэта так пазітыўна. Я як у мінулым вясельны фотограф хочу сказаць, што я прыйшоў да высновы на цяперашнім этапе свайго жыцця, што няма нічога больш даражэйшага, чым вось гэта агульнае сумеснае фота ўсёй вялікай сям'і, якая з'ехалася на гэта вяселле, і вялікі партрэт пары, якая ажанілася ў гэты дзень. То есть вось гэтыя два здымкі, гэта просто каралі калоды, ведаеце, гэта самае галоўнае, што трэба зрабіць. А тое, што там мы падымалі келіхі, там прыгалі, вось гэтыя ўсе модныя фотасесіі, якія мы таксама рабілі ў той час, яны, вось я зараз разумею, таму што я старэйшы ўжо, што яны ўжо не маюць таго сэнсу. Так гэта весела, так гэта фан, але самае галоўнае гэта зрабіць вось гэтыя два здымкі. Я б нават хацеў, каб была пабудавана спецыяльная такая студыя, дзе стаіць камера з вялікага фармата, дзе ставіцца такая пластына, там хаця б там 4x5 дюймаў, і ты робіш гэты здымак просто па ўсёй традыцыі, потом друкуеш яго, афармляеш у раму, і вось гэта такі вешаеш сабе ў кватэру, і гэта такі вось крок, які зрабіў чалавек, и мне падаецца, вось гэта самое каштоўнае. Я тоже соглашусь, потому что даже когда ко мне обращаются за свадебной фотографией, и где-то мы хотим сделать что-то такое немножко оригинальное или живое, естественно, я все равно тоже говорю, что должны обязательно мы сделать фотографию, где все постановочно, просто смотрят в камеру или просто стоят с бабушкой и с дедушкой, потому что это называется маленькая иконическая фотография для каждой семьи, которая должна быть. У мяне нядаўна прыязджалі да мяне сястра з племяннікам, і мы таксама, я зразумела, што гэта такі момант, калі мы будзем усе разам, і невядома, калі мы наступны раз сустрэнемся, бо візы скончыліся. І мы паехалі ў Гданьск, і я замовіла фотасесію, і вось таксама надрукавала фотаздымак і паставіла ў рамачку. У мяне цяпер стаіць такі наш агульны партрэт. Гэта не вся мая сям'я, але вось тое, што можна раздабыць.
І сапраўды гэта такія кадры, якія вельмі цешаць, і калі я здымаю гэта імігранцкія ўз'яднання сям'і, гэта заўсёды вельмі кранальна. Гэта можа быць таксама штосьці пра боль, бо ты разумееш, што вось там, не ведаю, мама прыехала і яна хутка ўедзе, і невядома, калі яны наогул сустрэнуцца, ці вось калі такія вось гісторыі, як бабуля таксама прыязджае сюды у Варшаву, і гэта так ты адчуваеш гэтую адказнасць за тое, што ты павінна зрабіць кадр, які хутчэй за ўсё надрукуюць і паставіць у рамачку. І вось калі ты гэта думаеш, гэта дае яшчэ больш такога нейкіх такіх прыемных пачуццяў мне як фотографу і магчыма, як рэдактор, што ты разумееш, што гэты кадр ён будзе жыць. Так, гэта вельмі прыемна трымаць надрукованую фатаграфію, а калі яна яшчэ зроблена ў класнай раме, а калі надрукована на паперы, якую ты вельмі любіш, гэта такія пачуцці класна. Я тут просто пару дзён таму афармляў, дарэчы, фатаграфію, таму трымаў, я нават пальчаткі набыў спецыяльныя, каб трымаць іх, ведаеце, гэтай фатаграфіі, ты такой трымаеш, я нават пах адчуваю раз-пораз. Потым бярэш аловак, падпісваеш, вось гэта ўсё, мне падаецца, такая частка нашага фатаграфічнага жыцця, якую мы павінны адчуваць, каб мы ведалі нейкі сэнс і значэнне нашай прафесіі, ведаеце. Гэта каштоўна, гэта важна. Вот што я хочу сказаць. Записывайтесь на фотосессии. Да. Отлично. Будем надеяться, что у наших клиентов будет... Ссылка в описании, так. Будем надеяться, что у наших клиентов будет как можно больше этих позитивных моментов, которые они захотят запечатлеть, а мы как раз-таки будем в состоянии это сделать и тоже получить тот эмоциональный заряд от нашей работы. Оля, спасибо тебе большое, что поделилась своим опытом, своей рефлексией. Желаем тебе удачи и держимся в контакте. Дзякуй вялікі, мне было вельмі прыемна паразмаўляць з вами і быць часткай вашага праекта. Вялікі дзякуй, Оля, і спадзяваюся, яшчэ пабачымся. Зычу табе поспехаў і хачу, каб больш у цябе з'яўлялася іканічных фота, і каб ты адчувала радасць ад таго тое, што ты робіш больш часта. Да пабачэння. Пакуль. Пока. Гэта быў падкаст «Далягляд». Дзякуй, што былі сёння з намі. Калі вам спадабаўся выпуск, распавядзіце пра яго знаёмым. Давайце разам рабіць фатаграфічнае поле шырэйшым.